Дзяўчынка, беларусачка, таты з мамою дачушачка. Свеці сонейка, нелагоненька, я дачушачка, зямлі роненькай. І хачу, каб дзеці на зямлі, як і я, шчаслівымі былі. Каб радзіма усіх нас грыла ласкаю, і дзяцінства наше было казкаю. Сёння я запрашаю вас пагутарыць пра прыродныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. Вы ведаеце, якія яны? Да. І хто можа назваць? Клетка Василька. Малайчынка, кветка Василька. Яшчэ што? Зубок. Яшчэ? Бусел. Вобраз бусла успрымаецца як сімвал Беларусі і яе зямлі. У сэрцы любога беларуса буслам адведзена асаблівае месца. Многа прыкмет звязана з першым убачаным вясной буслам, прадвезнікам вясны. Шчасціла таму, хто ўбачыць першага бусла, які ляціць. А цяпер уважліва паглядзіце на экран і скажыце, якая з кветак з'яўляецца прыродным сімвалам Рэспублікі Беларусь. Маруся? Кветка Василька. Добра, малайчынка. Сапраўды, кветка Васілька таксама з'яўляецца прыродным сімвалам нашай Рэспублікі Беларусь. А цяпер я прапаную вам пагуляць. Васількі ля пшаніцы, васількі ля ячменю, іх насенне раскідаў, хтосьці зверху са жмені. Яны колер свой сіні пазбіралі з сусвету, з рэк азёрнае плыні, сметанковага лету. Іх жытнёвае поле на арэлях гайдала, сонца летнім прыволлем з вышыні іх вітала. Васількі называюць беларусы валошкай, з іх вяночкі пускаюць плыць купалаўскай ночкай. Васількі, васілёчкі, на палетках за гаем, неба сіняга вочкі нас навекі яднаюць.